рушнікі, вышыванкі, салома, ганчарства – гэта традыцыйныя сувеніры. А гэта папулярныя сувеніры. То бок яшчэ там гадоў 5, 7, 10 таму ніхто ж не ведаў, што такое магніт. Ну, налепачкі былі, пераводачкі. А цяпер у любой кватэры, да і у вас, я думаю, на лядоўні магнітаў процьма. Пішацца Беларусь, пішацца назвы беларускіх гарадоў. Беларускі сувенір павінен быць па-беларуску. Гэта мне сказалі яшчэ сябры, госці з усходу. Масквічы гэта кажуць. Ім хочацца пабачыць тут Мінск. Горад, сталіцу незалежнай дзяржавы. Не Омск, не Томск, а Мінск. Тут ёсць Беларусь, тут ёсць нейкі мясцовы каларыт, але ось тут, напрыклад, сувеніры ўжо не для беларускага спажыўца, але у тым ліку і для беларускага спажыўца. Ну, як гістарычна. Ось стары Мінск, як яго гістарычна арыентаваць? Такога Мінска ўжо няма. Многія не ведаюць, што гэта было, і ось такім чынам, праз такія міні-праекцікі, мы даносім людзям інфармацыю аб тым, што было раней, пра гісторыю, пра культуру. Для ўсходняга турыста кірыліца гэта тое самае. І калі там літарка «і» з кропачкай, ці унескладовая з гачкам, то о, гэта ж у нас такога няма, гэта цікава. На гэтым рынку, на сувенірным, мова, ўсё гэта трэба прадвігаць, таму што гэта на карысць, па-першае, нам, па-другое, усім. Усёй краіне, усяму народу, для таго, каб паказаць, што мы не тое, што мы нечага вартыя, але ў нас ёсць нешта сваё. Для таго, каб рабіць сувеніры з дзяржаўнай сімволікай, ёсць законы аб дзяржаўным сцягу, аб гербе. Гэта трэба браць, я прачытаў закон, трэба браць дазвол на ўзроўні ўраду. Ну, я пакуль што не магу сабе гэта дазволіць, таму прабачце, калі ўраду трэба, зробім. Ну, не сказаць, што шчасце гэта вось, што гэта шчасце, гэта парасон, магніцікі, грошы ці яшчэ нешта. Для мяне шчасце гэта моцная сям'я, любоў, дзеці, дабро для мяне шчасце, здаровыя бацькі для мяне шчасце. Беларусь маё шчасце. Працаваць да пенсіі, наражаць дзе так штук 5-10, паехаць в вёску, завесці пчолак і лавіць рыбку ў пруце. Я вольны чалавек, я свабодны. Я ўжо в гэтым, в прынцыпе, растварыўся і нават і не адчуваю. Я сабе магу дазволіць усё што заўгодна. Я працую сам, я размаўляю па-беларуску, гадую сваіх дзетак. Плачу падаткі і жыву спакойна.